ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні другая неделя після народження Пана. Молимся падчас гэтай святой мшы за всю нашу парафію. Просим об Божьем благословении для всех нас. Так само молимся за всех померлых з нашей парафії, об житті вечным для их. Каб наш удел у гэтай святой мшы был годны, перапросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, сестры, думкою свого ученика. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христос, змилуйся над нами, Христос, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышине Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Обители великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володарю небесный, Боже Владыка всемогутный, Пане Сыне от Тебя родный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворучиця. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Бог, тільки Ти найвищий, Єсус Христе, з Духом Святим хвалиться. Молимся. Усемогутный вечный Боже, святого верного люду, ласкаво наполнил весь свет Твоею хвалою и дай познать Тебе усім народам узяяние Твоей правды. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги мудрості Сираха.
Пахвала мудрасці ў ёй самой, і праслаўленне будзе, і праслаўленая будзе сярод свайго народа. На сходзе найвышэйшага яна адкрые вусны свае, і перад ягонай магутнасцю будзе усхваляць сябе. Тады загадаў мне стварыцель усяго, той, хто стварыў мяне, вызначыў месца для майго шатра і сказаў: у Якубе пасяліся і ў спадчыну прымі Ізраэль. Спрадвеку, з самага пачатку ён стварыў мяне, і ніколі я не перастану існаваць. У святым шатры перад ім я служыла і так умацавалася на Сіёне. Ён таксама даў мне адпачынак ва ўмілаваным горадзе, у Єрусаліме, улада моя. Укаранілася я у праслаўлёным народзе, ва ўласнасці Пана, у спадчыне ягонай. Гэта Слово Божие. Слово сталося телом и поселилося між нами. Слово сталося телом и поселилося між нами. Хвали Иерусалим, прославляй Сион Твоего Бога, бо ён умацовує засови брамаў Твоих. Благословляйся у Тебе, сынов Твоих. Слово сталося телом и поселилося між нами. Я усталёвый мир на Твоих межах и насыщает Тебе отборною пшеницей. И Он посылает Слово Свое на землю. Вельми хутко летить Его Слово. Осталося телом и поселилося між нами. Он обвестил Слово Свое Якубу, постановы Свои и присуды Израилю. Ніякому народу больш так не учинив. Яны не ведають присудов ягоних. Слово сталося телом и поселилося між нами. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, які благословил нас у Христе усяляким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у Им перед створением свету, каб мы были святыми и беззаганными перед Им у любови. И Он предвызначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле усподобания Своей воли, для хвалы Своей прославленной ласки, якой Он одарил нас во умиловании. Почувши про вашу веру у Иисуса Христа и про любовь до всех святых, не перестаю дяковать за вас Богу, успоминаючи вас у молитвах своих, ка Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа мудрости и объявления у познания Его, и просветлил в очи сердца вашего, каб вы ведали, у чым надзея покликання Ягоного, якое багацце славной спадчыны Ягоной сярод святых.
Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. На початку було Слово. І Слово було у Бога, і Богом було Слово. Яно було у Бога спрадвеку. Усё праз Яго сталося. І без Яго нічога не сталося з таго, што сталося. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей. А святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. З'явіўся чалавек, пасланы ад Бога, імя ягонае было Ян. Ён прыйшоў дзеля сведчання, каб засведчыць пра святло, каб усе паверылі праз яго. Не быў ён святлом, але быў пасланы, каб сведчыць пра святло. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго. Прыйшло да свайго, і свае яго не прынялі. А тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слово сталася целам і пасялілася між намі. І бачылі мы славу ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Ян сведчыць пра яго і усклікае, кажучы: «Гэта быў той, пра якога я сказаў, за мной ідзе той, які апярэдзіў мяне, таму што быў раней за мяне. І з паўнаты ягонай мы ўсе прынялі ласку замест ласкі. Бо закон быў дадзены праз Маісея. Ласка і праўда сталіся праз Езуса Хрыста. Бога ніхто ніколі не бачыў, адзінародны Бог, які ва ўванне Айца ён абвясціў». Гэта слово Пана. Паважаныя браты і сёстры, тут ведаю, што з нагоды апошніх неяк святаў мы часта чулі апошнім разам лісты, але апошні ліст, вось які атрымалі ад нашага арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча, таксама вельмі важны на пачатку гэтага году. Ён дае нам кірунак нашаму беларускаму касцёлу, які ў гэтым годзе павінны мы будзем таксама кіравацца, які павінен будзем прайсці. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч, касцёл, сакрамент паўсюднага збаўлення, пастырскае пасланне на 2021 год. Глыбокапаважаныя святары, кансакраваныя асобы, браты і сёстры. Убе епіскапус, ібе эклезія. Дзе біскуп, там ёсць і касцёл, кажа святы Ігнацый з Антыохіі. Доўгія дзесяцігоддзі Беларусь заставалася без касцёльнай іерархічнай улады. На ўсходзе краіне 3 пакалення, на захадзе 2. Нельга сказаць, што ў тыя часы ў Беларусі касцёл не існаваў. Ён існаваў, але быў пазбаўлены галавы, без іерархіі і неабходных кананічных структур.
Такое становішча Касцёла ва ўмовах ваяўнічага атэізму не дазваляла яму нармальна развівацца і дзейнічаць. Памяншэнне колькасці святароў і касцёлаў, адсутнасць духоўнай семінарыі і цэнтраў фармацыі кансакраванага жыцця, забарона катэхізацыі дзяцей і моладзі, забарона евангелізацыі, сацыяльнай актыўнасці і вельмі моцна асваблялі касцёл. Часам здавалася, што са смерцю апошняга святара ён наогул знікне на тэрыторыі Беларусі. Але Божыя планы не чалавечыя. Гісторыя касцёла ў нашай краіне яшчэ раз пацвердзіла словы Хрыста, сказанае апостолу Пятру. «Ты, Пётр, скавай, на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго». Сацыяльна-палітычныя перамены канца 80-х гадоў мінулага стагоддзя стварылі новыя ўмовы для дзейнасці і адраджэння касцёла. Папа Ян Павел II своечасова прачытаў знакі часу і прыняў адпаведныя рашэнні. У 1989 годзе ён прызначыў мяне, вашага пакорнага слугу, біскупам мінскім, апостальскім адміністратарам для каталікоў лацінскага абраду ў Беларусі. Гэта быў першы крок у працэсе іерархічнага адраджэння касцёла ў нашай краіне. Беручы пад увагу дынамізм, з якой пачаў адраджацца касцёл і пастырскія патрэбы, у сонечны цёплы дзень у Фаціме 13 красавіка 1991 года святы Ян Павел II прыняў своечасовае мудрае рашэнне, а менавіта адрадзіў паўнавартасныя іерархічныя структуры каталіцкага касцёла ў нашай краіне. Была заснавана Мінска-Магілёўская мітраполія, у склад якой вайшла аднайменная Мінска-Магілёўская архідыяцэзія, Гродзенская і Пінскія дыяцэзіі. Мінска-Магілёўская архідыяцэзія была створана ў межах Мінскай, Магілёўскай і Віцебскай вобласцяў. Гродзенская ў межах Гродзенскай вобласці, Пінская ў межах Брэскай і Гомельскіх вобласцяў. У той жа дзень папа Ян Павел II прызначыў пробашча катэдральнай парафіі ў Пінску ксяндза правата Казіміра Свёнтка, мінска-магілёўскім арцыбіскупам, мітрапалітам і адначасова апостальскім адміністратарам Пінскай дыяцэзіі. Пробаш парафіі Святога Духа ў Вільні ксёндз Александр Кашкевіч быў прызначаны гродзенскім біскупам. З адраджэннем касцёльных структур і прызначэннем біскупаў завяршыўся доўгі перыяд прымусовай і ваяўнічай атэізацыі нашай краіны, якая закранула ажно 3 пакаленні. Пачало ажыццяўляцца фацімскае прароцтва Марыі 1917 года аб духоўным адраджэнні нашай зямлі. У 1999 годзе папа Ян Павел II заснаваў Віцебскую дыяцэзію у межах аднайменнай вобласці і прызначыў яе біскупам пробашча Магілёўскай катэдральнай парафіі у небаўзяці Найсвяцейшай Панны Марыі святога Станіслава ксяндза Уладзіслава Бліна. Сёння каталіцкі касцёл у Беларусі складаецца з 4 дыяцэзій: Мінска-Магілёўскай, Віцебскай, Гродзенскай і Пінскай, якія ўтвараюць Мінска-Магілёўскую мітраполію. Колькасць біскупаў у ёй 8 і 1 на пенсіі. Парафій каля 500, святароў каля 480. Кансакраваных асобаў каля 200 мужчын і каля 230 жанчын. Існуюць 2 духоўныя семінарыі ў Гродні і ў Пінску, тэалагічныя каледжы ў Мінску і Гродні і катэхетычны каледж у Баранавічах. Дзейнічаюць касцёльныя выдавецтва ў Мінску, Гродні і Пінску і нацыянальныя дыяцэзіяльныя дабрачынныя каталіцкія таварыствы «Карытас». Дынамічна развіваюцца каталіцкія сродкі масавай інфармацыі, сярод якіх партал канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі «Католік Бай» і «Радыё Марыя» з'яўляюцца лідарамі ў рэлігійнай міжпрасторы нашай краіны. У Беларусі таксама дзейнічае беларуская грэка-каталіцкая царква, якую вызначае апостальскі візітатар. З мэтай
ушанаванне гістарычнай даты 30годдзя адраджэння касцёльных структур у Беларусі і іх значэння для функцыянавання касцёла і ажыццяўлення яго місіі збаўлення чалавека, Канферэнцыя каталіцкіх біскупаў нашай краіне вырашыла 2021 пастырскі год прысвяціць тэме «Касцёл – сакрамент паўсюднага збаўлення. Брамы пякельныя не перамогуць яго». Для большасці вернікаў слова «касцёл» асацыюецца з сакральным будынкам, дзе людзі моляцца, дзе цэлебруецца святая імша і іншыя сакраменты. Для некаторых гэта касцёльная структура. Нярэдка гэтае слово з'яўляецца сінонімам касцёльнай іерархіі – папы, біскупаў, святароў, кансакраваных асобаў. На самой справе ўсе гэтыя паняцці не перадаюць сапраўднай сутнасці касцёла. Другі Ватыканскі сабор у сваім вучэнні не даў акрэслення боскачалавечай установы касцёла. Замест гэтага ён звярнуўся да яго апісанняў, прапанаваных святым пісаннем. Гэта найперш містычнае цела Хрыста і Божы народ. Развіваючы эклезіалогію, гэта значыць вучэнне пра касцёл, другі Ватыканскі сабор для яго апісання выкарыстоўвае паняцце сакрамент. Хоць катэхізіс вучыць, што сакрамент гэта бачны знак, дзякуючы якому мы атрымліваем патрэбную для збаўлення нябачную Божую ласку, тым не менш сабор выкарыстоўвае гэтае слово для больш поўнага прадстаўлення заснаванага Езусам касцёла. Якое значэнне мае акрэсленне касцёла як сакраменту ў вучэнні другога Ватыканскага сабору? Яшчэ задоўга да гэтага касцёльнага форуму ў 30-х гадах мінулага стагоддзя тэолагі пачалі гаварыць пра касцёл як сакрамент. Гэта тэндэнцыя была падтрымана і знайшла сваё далейшае развіццё ў вучэнні сабору і пасля саборнай каталіцкай тэалогіі. Сакраментальнасць касцёла не азначае ніякага новага 8-га сакраменту. Христос устанавіў 7 сакраментаў, і іх не можа быць больш. Паняцце касцёла як сакраменту мае іншае вымярэнне, чым вядомыя нам 7 сакраментаў, якія цэлебруе касцёл. А менавіта гэта назва выкарыстоўваецца па аналогіі, бо паміж касцёлам і сакраментамі існуе поўнае падабенства. Заснаваны Хрыстом касцёл як боска-чалавечы арганізм і супольнасць вернікаў з'яўляюцца бачным знакам таксама, як і ўсе іншыя сакраменты. Аднак у той жа час гэты знак разумеецца інакш, чым вядомыя нам 7 сакраментаў. Касцёл працягвае збаўчую місію Хрыста, у якой паасобныя сакраменты займаюць вызначнае месца. Таму касцёл з'яўляецца сакраментальнай супольнасцю, месцам і асяроддзем, у якім цэлебруюцца святыя сакраменты. Христос жыве і дзейнічае ў сваім касцёле, аб чым сведчаць яго словы, што застанецца з намі да канца свету. Дзякуючы гэтаму ён з'яўляецца гарантам збаўчай ласкі, якую мы атрымліваем у сакраментах. Касцёл з'яўляецца сакраментам, бо ў ім існуюць і цэлебруюцца сакраменты. Існуе падаменства паміж тым, што касцёл ёсць сакраментам Хрыста, і тым, што Христос з'яўляецца сакраментам Бога. Як у асобе Хрыста, так і ў касцёле боскай і чалавечай рэчаіснасці, духоўнае і матэрыяльнае яднаюцца паміж сабою. У кожным сакраменце прысутнічае бачная матэрыя. Напрыклад, у сакраменце хросту вада. Прысутнічае таксама і форма. У сакраменце хросту гэта словы. Імя, я цябе хрышчу, у імя Отця і Сына і Духа Святога. Разам з бачнымі элементамі прысутнічае нябачны, які немагчыма ўспрыняць пачуццямі, а менавіта Божая ласка. Таксама касцёл з аднаго боку з'яўляецца боскай рэчаіснасцю, а з іншага чалавечай. Яго ўстанавіў Христос, які ў ім жыве, дзейнічае і адорвае нас сваімі ласкамі. Паміж касцёлам і Христом існуюць адносіны містычнай еднасці. Паводле святога Павла, касцёл з'яўляецца містычным целам Хрыста. Христос з'яўляецца галавою цела, якім ёсць касцёл, а мы яго членамі. З гэтым таксама звязана вучэнне
пра касцёл як пра сакрамент. Асаблівы ўнёсак у яго развіццё зрабіў другі Ватыканскі сабор. У яго дакументах чытаем, што касцёл з'яўляецца ў Хрысце як бы сакраментам або знакам і прывадаю унутранага яднання з Богам і еднасці ўсяго чалавецтва. Гэты сакрамент нарадзіўся з боку паміраючага на крыжы Хрыста. Касцёл таксама называецца бачным сакраментам збаўчай еднасці і паўсюднай прывадай збаўлення. Як вядома, кожны сакрамент з'яўляецца сустрэчай з Хрыстом і таму вядзе да жыцця з ім. У сакраменце хросту мы паміраем для граху, каб уваскрэснуць да жыцця ў Божай ласцы і жыць з Хрыстом. У сакраменце канфірмацыі гэтае жыццё умацоўваецца 7 дарамі Духа Святога. Эўхарыстыя – гэта цэнтральны сакрамент, у якім некрывавым чынам ажыццяўляецца збаўчая ахвяра Хрыста. У ёй Христос становіцца хлебам вечнага жыцця. Сакрамент пакаяння ачышчае нас ад грахоў, аднаўляе ў нас святыню Духа Святога і паглыбляе сувязь з Богам і Касцёлам. Сакрамент намашчэння хворых нагадвае аб часовасці нашага зямнога жыцця і рыхтуе да паўнаты жыцця з Хрыстом у вечнасці. Сакрамент сужанства умацоўвае Божаю ласкаю сужанцаў, каб згодна з Божым планам будавалі сваю сям'ю і выхоўвалі дзяцей. Сакрамент пасвячэння робіць пакліканага чалавека прыладаю ў руках Хрыста. Святар, які з людзей узяты і на служэнне людзям у Божых справах прызначаны, дзейнічае моцаю Хрыста. Усё гэта нагадвае пра тое, што Касцёл сапраўды з'яўляецца сакраментам, у якім праз Хрыста і ў Хрысце у сакраментальных знаках ажыццяўляецца справа збаўлення чалавека. 7 сакраментаў – гэта як быццам 7 галінак, якія вырастаюць з дрэва, а імя якому Касцёл. Сувязь паміж касцёлам і сакраментамі вельмі цесная. Без касцёла сакраменты не мелі б свайго збаўчага значэння. Дзякуючы ім касцёл актуалізуе збаўчую дзейнасць. Дарагія браты і сёстры, стары лацінскі выраз кажа «экстра экклезіям нуля салюс», што азначае «па-за касцёлам няма збаўлення». Няхай жа новы пастырскі год, які перад намі, дапаможа нам успрымаць касцёл як паўсюдны сакрамент збаўлення, а не як кабінет рэлігійных паслугаў. Сканцэнтруем сваю ўвагу на вучэнні гісторыі як сусветнага касцёла, так і касцёла ў Беларусі, якога брамы пякельныя не перамаглі ў часы ганенняў і не перамогуць. Выкарыстаем гэты час для вывучэння актуальных і сёння дакументаў другога Ватыканскага сабору з мэтай лепшага пазнання значэння Касцёла ў Божай эканоміі збаўлення. Няхай яго сацыяльнае вучэнне спрыяе хутчэйшаму і мірнаму вырашэнню глыбокага грамадска-палітычнага крызісу, які ахапіў нашу айчыну. Прысвечаны Касцёлу як паўсюднаму сакраменту збаўлення пастырскі год у нашай краіне будзем адзначаць у абвешчаным папам Францішкам у апостольскім лісце Патрис Корде, што значыць бацькоўскім сэрцам, у годзе святога Юзефа. У імя Пана заклікаю вас вучыцца ў Юзефа любові да Касцёла. Давяраючы ўсіх вас найсвяцейшай Панне Марыі, маці Касцёла, і святому Юзефу, яе апекуну, на гэты шлях ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Отця і Сына і Духа Святога. Падпісаў арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, Мінск, Сакоўка, 20 снежня 2020 году. Вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога, Отца Всемогутнього, Створителя неба і землі, усяго бачного і небачного, і єдиного Ісуса Христа, Сина Божого, Отця народного, з Отця народженого, і всі віка,
Бога от Бога, святого от святого, Бога соправного от Бога соправного, Божого нестворенного, одиносутного Отцу, разве Богу все осталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел в мир, и Господь, Святого, стався человеком, Апостольским певать, был замучен и похован, на третий день воскрес, по написано, и зашел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет к вам, судить живых и померших, и его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, и животворца. Ходить, якому разом Отцу и Сына, належить поклонение и хвала, який правда. Католицкий апостольский костюм. Да Бога, які ў сваёй бязмежнай мудрасці і любові паклікаў нас да жыцця, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молимся за святы костел, каб все охрещенные жили, як належить быть Божьим детям. Тебе просим. Выслухай нас. Молимся за дыяконов, якія рыхтуюцца да прыняцця прэзбітарскага пасвячэння, каб яны усведамлялі абавязкі і годны свайго паклікання. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за бацькоў, якія рыхтуюцца да хросту сваіх дзяцей, каб яны зразумелі сваю адказнасць за дальнейшее развіццё іх веры. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за дзяцей, якія знаходзяцца ў дзіцячых дамах, каб яны атрымлівалі належную апеку, выхаванне і не былі пазбаўлены добразычлівасці і любові. Цябе просім. Выслухай нас. Дзякуючы за дар жыцця, просім аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, узрастанні ў веры для Матвея ў дзень нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб мы прынялі скіраванае да нас Божае Слова і імкнуліся жыць паводле яго. Цябе просім. Выслухай нас. Пане Езу Хрысте, Збаўца свету, выслухай малітвы Твайго Касцёла і прывядзі ўсіх людзей да дасканалай любові і радасці вечнага жыцця, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Пойдем все мы до стоянки, до Иисуса и Паненки
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Ojcze łaskawy, освяти гэтыя дары збавенным нараджэннем Твайго Сына, які паказаў нам шлях праўды і абяцаў жыццё вечнае, праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. Угору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Ён нябачнае, спрадвечнае слова з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе. Народжаны перад векамі пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што прынізіў грэх, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог Усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоя, Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня. Пусти нам провины наши, як и мы отпускаем нашим. Не будь нас злом, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усього злого. Дай ласкаво, супокою дні наші. Допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі исполнения шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вар, как Ты увайшов.
Молимся. Пане наш Боже, покорно Тебе просим, праз гэты сакрамент ачысці нас ад грэшных схільнасцяў і дапамажы дасягнуць жаданага збаўлення. Праз Христа, Пана нашага. Amen. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру, за дапамогу на карысць касцёла, кляштарам. Асаблівая падзяка тым, хто прыбіраў касцёл на гэтым тыдні. За добро і малітву няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у сераду 6 студзеня урачыстасць аб'яўлення Пана, Эпіфанія, Тры каралі. Гэта абавязковая урачыстасць, таму кожны каталік таксама нагадваем пра абавязак удзельнічаць у святой імшы. Расклад святой імшы ў нашым касцёле будзе такі, што святая імша будзе о 8 гадзіны раніцы і о 18 вечарам. Таксама з урачыстасцю аб'яўлення Пана звязаны звычай асвячэння крэйды кадзівай вады. Асвячанай крэйдай, нагадваю, на дзвярах мы пішам надпіс CMB, які выражае богаслаўленне лацінскімі літарамі. Няхай Христос богаслаўляе гэтаму дому, Христус мансіонам бенедикат. І яшчэ одна такая аб'ява, якая, напэўна, многія чакалі, пыталіся таксама у сувязі з пагаршэннем гэтай эпідэміялагічнай сітуацыі, з тым, што гэтая эпідэмія каранавірусу працягваецца, пастырскага наведання сем'яў у гэтым годзе не будзе так званай каляды. Ну, разумееце, таму што не можам уявіць сабе, як калі мы пойдзем адзін святар у 20 дамоў за вечар, ну, папросту разнясём па-нашаму маладзечна яшчэ больш. Ну і таксама не можам нават запланаваць, бо невядома, хто і калі з нас зноwu захварэе, таму таксама не можам нават план зрабіць гэтых вуліц. Справа такая з душпастарскім калядным візітам, яна звязана з тым, што таксама гэта спосаб, калі мы маем магчымасць пазнаёміцца з нашымі парафіянамі яшчэ бліжэй. Так, як вы жывіце, вашы перажыванні, праблемы, але таксама і падзяліцца часамі з якойсьці радасцю можна са святаром. І гэта, конечно, ў гэтым годзе для нас таксама вялікая страта, але я думаю, што яшчэ таксама ёсць такі аспект для вас важны, гэта богаслаўленне вашых дамоў, вашых кватэр. І чакайце наступных аб'яў, мы штосьці прыдумаем пасля вось менавіта святаў аб'яўлення Пана і пасля хросту Пана таксама будуць вось яшчэ больш дакладныя аб'явы наконт таго, як вы самі, альбо звычайна гэта робіцца так, што галава сям'і, той, хто з'яўляецца як бы такім вось кіраўніком малітвы ў вашым доме, таксама можа правесці пэўнае богаслаўленне, папрасіць у Бога для свайго дома. Сачыце таксама за аб'явамі ў наступную нядзелю. Хачу яшчэ нагадаць некалькі рэчаў. Адна з іх такая, што ўжо адбыліся змены у невялічкі ў раскладзе святых імшаў, і цяпер раніцай у нас няма імшы на 6:45, звычайна імша у 8 гадзін. Не ведаю, учора было так нават больш людзей, чым вечарам. На 8 гадзін, можа, так усім адпавядае гэтая гадзіна. Раніцай застаецца святая імша толькі 18 гадзіне вечарам. І яшчэ одна такая заахвота і просьба да вас. Калі ласка, памятайце ў сваіх малітвах пра нашага арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча. Сёння адзначае юбілей. Яму вельмі патрэбная ваша малітва. Таксама памятайце аб гэтым. На гэты тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. І хай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангел Михаил, бережи нас, супроть спокуса. Бог с нами оборону, князю Господь.